29 студзеня, нядзеля. Дзень беларускай навукі. О, цудоўная нагода павіншаваць і падзякаваць усім, хто вывучае, даследуе, прыдумляе, вынаходзіць і рухае наперад беларускую навуку. Так што з задавальненнем віншуем і дзякуем. Далей, 29 студзеня. Міжнародны дзень без інтэрнэту? Не. А вось гэту дату азначаць не будзем. Без інтэрнэту нам ніяк. Інтэрнэт – наша галоўная зброя ў інтэлігентнай барацьбе за лепшае месца пад музычным сонцам. Так што раю падрыхтаваць усе магчымыя гаджеты, праверыць інтэрнэт-сувязь і быць напагатове. У эфіры нацыянальны хіт-парад «100 песень для Беларусі». Прывітанне, меламаны! Зараз я хуценька адзін непрыемны абавязак выканаю, і тады спакойна і без перашкод будзем напаўняць сябе і ўсіх наўкол бадзёрасцю, аптымізмам і выдатным настроем. Ну што ж, абвяшчаю 5 тых, хто вам на тыдні зусім не ўпадабаўся і каму, як не шкада, давядзецца пакінуць утульнае цёплае, камфортнае, прадуманае да дробязяў, карацей, элітнае хіт-параднае гнездзечка. Не дапрацавалі прыхільнікі і гурта «Пава». Андрэй Бібікаў. Не, гэтым разам не атрымалася. Вёз стары дзед маладую жонку. Інна Афанасьева. Будзем чакаць новай сустрэчы. Малада дзяўчына, пшанічаньку поле. На досвідку брала, на каменку клала. Развітацца даводзіцца і з Натальяй каго я думала. Дадай жа мне, Божа, каго я думала. Зямля каралевы мод, вы не з намі. Вось жа ж якія вы, аднак. Ды я маю на ўвазе пастаянныя. Вы што, падумалі, што я нешта малапрыемнае хацела сказаць? Канешне, не. Проста па ўсім бачна, што новых асоб у сваё жыццё вы ўпускаеце надзвычайнай асцярожнасцю. Ваша права, ды і пастаянства зусім не загана. І ўсё ж заклікаю уважліва прыслухацца і прыгледзецца да тых, хто прагне не толькі і не столькі заняць утульнае мястэчка ў нашым хіт-парадзе, колькі скарыць вашы сэрцы і стаць вам сапраўднымі сябрамі на доўгія гады. Глядзіце, хто стаіць на нашым парозе. Подруженьки, ой, бяда, як была я дзяўчына малада, ды сустрэла хлопца я за сялом, а ў яго кучары над чалом. Ды сустрэла хлопца я за сялом, а ў яго кучары над чалом. Хлопца я убачыла у жыцці, мне такія кучары не знайсці. Доўга задзіўлялася я на іх, дзе ўзяў ён кучары чараўных. Доўга задзіўлялася я на іх, дзе ўзяў ён кучары чараўных.
чого нам прийшла? Ясна, красна, що ти принесла? Ясна, красна, чого нам прийшла? Ясна, красна, що нам принесла? Красные девки, вянки, вити, молодушки, жидожати. Красные девки на волочку, молодушки за рулетку. А в городе верба росла, а в городе верба росла, а и там стояла девка красна, ай на красноше красиво, ай на красноше красиво, я и доля несчастлива. Я и доля несчастлива, я и доля несчастлива, ай няма того, что и любила, няма. Загорел, задымел, зелен дробный дождича. Ой, по чистому полю, ой, по чистому полю. Зажурился таточка, мой таточка родненький, по моей погорной доли. А теперь жаль мяне, а ён мяне не отпускал. Додому я просилася, а ён мяне не отпускал. Казала я, милый твоя, зерни зара уже узышла, прочнется мамонька моя, буде пытать и где была, прочнется мамонька моя, буде пытать и где была.
сплецена коса, а на вачах блішчыць сляза. Чаму расплецена коса, а на вачах блішчыць сляза. Коса расплецена таму, яе подруга распляла. Ну, і як вам чарговыя прапановы? Я лічу, што і выканаўцы, і кампазіцыі дастойны таго, каб трапіць у наш залаты спіс. Калі ласка, будьце да навічкоў літасцівыя, далучыце іх да кампаніі выбраных і асаблівых. Мне здаецца, што я зрабіла ўсё, што магла. Ну і вось надышоў час, дзеля якога мы сёння тут усе сабраліся. Я абвяшчаю 10 улюбёнцаў лёсу. 10-е месца – адкрыццё тыдня. Ох, якая песня, якая музыка, які вакал. Зусім не здзіўлена, што ў нас папаўненне. Праўда, адзін тыдзень зусім не паказчык абсалютнай адданасці, безумоўнай прыхільнасці. Паглядзім, наколькі хопіць запалу ў прыхільнікаў. Тым не менш, гурт «Рокаш» здолеў захапіць 10-ю прыступку. Віншуем! Ветер вея, ой, ветер вея, ой, да ветер повявая, ой, да ветер вея повявая. Ой, матерью дочки, ды про жизнь упытае, дочки, ды про жизнь упытае. Пытай, мати, ой, пытай, мати, ды ушерая вути, пытай, мати, ушерая вути. Крочым далей. 9-е месца. Заняць яго запрашаем гурт «Аура». Каманда павінна быць задаволеная, таму што гэта хай сабе і маленечкі, нясмелы, тым не менш крок наперад. Ціхай сапай расчышае гурт сабе шлях да музычнага Алімпа. Пакуль атрымліваецца нумар 9 «Аура».
прасіў прыклад звяржэння куміра. Калі ласка, самы што ні на ёсць яркі. Яна Старцева была на 6-м, апынулася на 2 прыступкі ніжэй. Але вось што з гэтай нагоды я хачу сказаць. Яначка, не засмучайся, будзе яшчэ і на тваёй вуліцы свята. Не, канешне, не я буду ўплываць на падзеі. Гэта якраз найгалоўнейшая задача паклоннікаў. Ау, паклоннікі, Яна Старцева на 8-м месцы. Прыступка. Ось, каб была б у мяне чароўная палачка. Я б зрабіла яе прыступку гэтую з мармуру, ці з оніксу, ну ці з траверціну хаця б. Каб, ведаеце, шыку ёй надаць і прыгажосці. Каб была яна дастойнай асобы, якая на прыступцы гэтай размясціцца павінна. Але чароўнай палачкі ў мяне няма і ніколі не будзе. Таму я проста паважліва і пачціва аб'яўляю. Аляксандр Патліс, 7-е месца, ваша. Паглядае, паўнюк на
нулю скоса позирає. Ох, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. Ох, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. Як тається тера, що летать не хоче, так моє серце за тобою лякоче. Як я колеса, що летять без мазі, я до тебе прилип, як свиня до грязі. Як я колеса, що летять без мазі, я до тебе прилип, як свиня до грязі. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, ой, мила моя. Ой, висок, що висок, як лопать на печі, а ти мені все кажеш, що я не до речі. Куплю тобі цебар, поставлю ля хати, хай тебе напомнить, що я не женатий. Куплю тобі цебар, поставлю ля хати, хай тебе напомнить, що я не женатий. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, ой, мила моя. Ох, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. Ох, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. Ох, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. Уздымаемся яшчэ вышэй. Мы просто сапраўдныя білдеры, просто Алены Раберы, не іначай. Ну а што? Знакаміты чалавек-павук робіць узыходжанні па самых высокіх будынках свету. А мы смела і упэўнена па музычным Алімпе караскаемся. Мы ўверх, а Валянціна Альшанская униз. Непарадак! Валянціна, выклікай фанатаў на сур'ёзную размову. А лепей заспявай. Пачуюць ды ўбачаць, хуценька ўсе свае памылкі выправяць. А пакуль Валянціна Альшанская, 6-я. Куды ветер веет, туды я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь. Что люди говорят, то я не боюсь. Люди поговорят, да и полягут спать, а я молоденька, миленьким гулять. А я молоденька,
Шчасце, як казаў знакаміты герой знакамітага фільма, гэта калі цябе разумеюць. І я выдатна разумею тых, хто за кейсы не стамляецца свае галасы аддаваць. Прыгожа, таленавітая дзяўчына, прыгожа і таленавіта пра такую прыгожую, таленавіта пашытую рэч спявае. З задавальненнем паслухаем хіт яшчэ раз, праўда? І прагаласаваць за яго не забудземся. А на гэтым тыдні Кейсі 5. Вечорами золоком аж до ранку вышивала девчина вышиванку. Вышивала девчина, вышивала чорную и червоную нитку слала. Вышивала девчина, вышивала чорную и червоную нитку слала. Let's go. Everybody now dance. Hands up, hands up, hands up, hands up. Та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання. Тая чорна ниточка легко слалась, а червона ниточка час давалась. Тая чорна ниточка легко слалась, а червона ниточка час давалась. Let's go. Everybody now dance. Hands up, hands up, hands up, hands up. Let's go. Everybody now dance. Everybody now dance. Everybody now dance. Dance, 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 dance. Come on, come on. Let's go. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up. Ой, пойду я вечером на гулянку, подару я милому вышиванку. На зимой соколику час кохання, хай согреє серденько для кохання. На зимой соколику час кохання, хай согреє серденько. Ой, для кохання. Let's go. Everybody now dance. Everybody now dance. Everybody now dance. Dance, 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 dance. Come on, come on. Let's go. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up. Чацвёртая прыступка. Аксана Вечар, Кірыл Ермакоў, Максім Осіпаў. Размяшчайцеся, калі ласка, на ёй. Вы каманда згуртаваная, дружная, я б нават сказала, спетая. Таму, думаю, лёгка перажывіце свой адкат назад, калі
параўноўваць ваш сённяшні рэйтынг з папярэднім. Але не думаю, што гэта надта вас засмуціць. Без паражэнняў не бывае поспехаў, праўда? Вось і выдатна. Не спалося, моладзі, не драмалася, прыснілася моладзі, мілага рука, прыснілася моладзі, мілага рука, прачнулася молада, мілага няма, прачнулася молада, мілага няма. Для ўручэння бронзавага медаля я запрашаю, хаця што я сама не ўручу, ўручу яшчэ як. Такім чынам бронзавы медаль уручаецца Пракаповічу Віталю. Пранікнёна, шчыра, душэўна выканаў Віталь песню пра нябесны аб'ект. Здолеў расчуліць нават самага суровага, самага раўнадушнага слухача. Малайчына, Віталь, уздымайся на трэцюю прыступку і зрабі нам усім прыемнае. Спявай. Місяченьку, я перейду річку, до дівчини на всю ничку. Я річку перейду, чобіт не замочу, щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу. Щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу.
Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Свети височенько, показуй стеженьку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу жінку, везу жінку, Другое место. Ну, другое так другое. Хотя ўжо можна і вышэй уздымацца. Я зусім не супраць. Абяцаю, не падвяду. Калі ласка, галасуйце актыўней. Вольга Сацюк, «Серебро». Ой, Павла горлица лебяду, ой, Павла горлица лебяду, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. Див-див на сяло, і в мір на яго, яна любка яго, яна любить яго, яна пойде замуж за яго. Идите, горлику, не журись, идите, горлику, не журись, на чужие горлицы не дивись, на чужие горлицы не дивись. Див-див на сяло, і в мір на яго, яна любка яго, яна любить яго, яна пойде замуж за яго. Бо чужие горлицы улетять, бо чужие горлицы улетять, яны тебе горлика не схотять, яны тебе горлика не схотять. Див-див на сяло, і в мір на яго, яна любка яго, яна любить яго, яна пойде замуж за яго. Яна любка, яна пойде замуж за яго. Ну вось, 9 найлепшых песень вы праслухалі. На іх выканаўцаў паглядзелі. Чаму б не зрабіць гэта яшчэ разок? А што? Не абы каго на сцэну выклікаем. Такім чынам, 9-ка тыдня. 10-е месца. Гурт «Рокаш». Еды про жизнь опытает. Аура. 9-й радок. Яна Старцева. 8-е. Гляну на другое, мое сердце ноет. Александр Патліс. Сёння 7-й. Так моє серце за тобою лякоче, як я колеси, що летять без масі. Я до тебе прилип, як свиня до грязі. На 6-м месцы Валентина Ольшанская. Что люди говорят, то я не боюсь. Вечерами золотом Кейси у рейтингу 5-я. вышивала девчина вышиванку.
Оксана Вечер, Кирилл Ермаков, Максим Осипов. 4-е. Милая рука, проснулася молода, милая няма. Проснулася молода, милая няма. Ти місяченька, 3-е место. Виталь Прокопович. Свети місяченьку, я перейду річку до дівчини на всю ничку. Ой, пала горлица лебеду, Серебро у Ольги Сатюк. посылала горлика по воду. Див-див на сяло. Ну, а цяпер з пачуццём амаль выкананага абавязку і, галоўнае, задавальненнем аб'яўляе пераможцаў глядацкага галасавання. Рэйтынг нацыянальнага хіт-парада узначальваюць Леся Кодуш і Слава Нагорны. Ура! Летел ворон молоденький, террас зелен, зелен сад. А в тем саде размовляли девка и казак. Ти не выйдешь, дзяўчынанька, замуж за мяне. Я приеду со сватами завтра до тебе. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Отказала дзяўчынанька таму казаку. Ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Зайшло сонца за ваконца, за зялёны сад. А ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце. Приди, приди, каханечку. Зайшло солнце за оконце. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх.
У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень.